І все ж таки, карысць ці шкода. Да прыкладу, дачнікі, уладальнікі прыватных падвор'яў чамусьці ўпэўнены, што ад гэтага зямля аднаўляецца і ўраджай будзе лепшым, ды ад смецці збаўляюцца. А вось спецыялістаў раённага ўправлення МНС-сітуацыя клапоціць зусім па-іншаму. Поэтому в целях предупреждения таких негативных последствий в пожароопасный период организовываются и проводятся периодические рейдовые мероприятия, основная цель которых – это обучить население и разъяснить, что выжигание сухой растительности не допускается, разведение костров и сжигание мусоров допускается при соблюдении элементарных правил пожарной безопасности. Одновременно разъясняется ответственность за административное правонарушение против экологической безопасности окружающей среды и порядка природопользования и за нарушение законодательства о пожарной безопасности. Каляндарная вясна толькі наступіла, а ўжо першыя прыклады неахайнага абыходжання з прыродай зафіксаваны. Толькі з пачатку года выратавальнікі ўжо тушылі 25 пажараў, дзе гарэла сухая расліннасць ля дачных кааператываў. Прычыны пажараў самыя розныя. Ад простага хуліганства да кінутай цыгарэты ці бестурботнасці ўладальнікаў падворкаў і дач. У минулым годзе, акрамя расліннасці і жывёльнага свету, у агні загінуў і один чалавек. Самі людзі по-рознаму ставяцца да сітуацыі. Я зачистил всю территорию. Надо было, наверное, как сказал инспектор, чуть дальше от дома. И первичное приспособление для пожаротушения предусмотреть. Огнетушитель, воду. Грабли, лопаты у меня есть. Сейчас все организуем. Я думаю, без инцидентов все проведем. Не, не боюсь. 50 лет сжигаю, всегда стою около костра, никуда не ухожу. Так что ничего не загорелось пока еще. Жгу только возле озера. Рядом муж, ведра. Если что, сразу же потушу. Вообще стою рядышком с граблями. Сразу опа-опа, все тушу. Каб неяк выправіць сітуацыю, у гэтым годзе запалы травы ўзмацняецца адміністрацыйная адказнасць. Штраф за такое свавольства цяпер будзе ад 10 до 40 базавых велічынь, а калі па гэтай прычыне ўзнік пажар, да 50 базавых велічынь. Акрамя гэтага, за наступствы такіх пажараў цяпер будзе адказваць непасрэдна арандатар ці ўладальнік у сельскагаспадарчых кааператывах, калі спецыялісты палічаць, што не былі прадпрыняты меры прадухілення прычыны і выяўлення вінаватых. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».